Двум не быць, адной не абмянуць. Гэта тэма казання. І я разумею, што ўсе, выбачайце, разумеюць, што гаворка ідзе пра што? Пра смерць. Двум не быць, адной не мінуць. Я не змог знайсці аналага беларускага дзеля гэтых слоў «Сем смерцей, семи смерцям не бываць, адной не мінаваць». Але гэта не арыгінал, а арыгінал «Двум смерцям не бываць, адной не мінаваць». А чаму, гэта моя ідэя, чаму ў беларускай мове няма аналагу? Таму што аўтарам гэтых слоў з'яўляецца кат беларускага народу і кат-душитель беларускіх свабод у 18 стагоддзі, які праліў шмат крыві тут, на нашай зямлі, але потым зноў нейкі цуд адбыўся, і з ката ён ператварыўся ў героя, і нават в Менску ёсць вучэльня у гонар яго, і яна знаходзіцца на Богдановича, якраз супраць плошчы Парыжскай камуны. Гэта, ведаеце, такую у нас ёсць плошча Парыжскай камуны. Дык вось, гэтыя словы належаць гэтаму чалавеку. І я хочу сказаць, катам ён быў, і ў памяці народа ён і застаецца катам, таму што ён крывёю заліваў паўстання Тадэуша Касцюшкі. І так адбылося, што Тадэуш Касцюшка, гэта ж не наш, гэта польскі, але гэта метамарфозы, таму што раней усё было не так. Кася Камоцкая спявае такую цудоўную песню «Паляўнічы ты мой паляўнічы». Чулі? Да? І там ёсць такія словы. Там что-то напалюй ей, там что-то вавёрку, яшчэ штосьці там яна зробіць нейкі прыкід сябе і паедзе ў сталіцу. А сталіца – ах, Варшава моя, ах, Варшава. Памятаеце, не Москва. Так што ўсё мяняецца ў свеце. І каты ператвараюцца ў герояў, героі ператвараюцца ў катаў. І што застаецца, ісціна застаецца і ісціна нязменна. Дык вось, катаваў-то ён у 18 стагоддзі, але словы гэтыя «двум смерцям не быць, адной не абмінуць», яны жудасныя на сённяшні дзень. Чаму? Таму што яны у тыя часы, калі ён выдумаў гэтую прымаўку, трэба было пасылаць салдат на смерць. І тады, чаго? Двум не бываць, усё адно памрэш абавязкова. І такім чынам ўперад. Сёння не шмат чаго змянілася. Мы бачым, ва ўкраіне таксама пасылаюць людзей хвалю за хваляй туды, ўперад, у пекла, каб яны там пагібалі. Дык вось, две часткі і две памылковыя часткі. Двум не быць, адной не абмінуць. Пра першую – адной не абмінуць. Абмінуць. Паглядзім Слова Божие, што кажа. Гэта хлусня, што не абмінуць. Апостол Павел піша у Тэсалонікі. Ён піша, і гэта 4 раздзел першага паслання да тэсалонцаў: «Не хачу, каб вы, браты, не ведалі адносна памершых, каб вы не сумавалі, як іншыя, што не маюць надзеі. Бо калі мы верым, што Ісус памёр і воскрос, дык Бог і памёршых в Ісусе прывядзе з ім». Гэта вось, кажам вам словам Гасподнім, што мы, жывыя, якія засталіся да
пришествия Господа не апярэдзім памёрлых, бо сам Господь с обвяшчением, с голосом архангела, с трубой Божией зыйдзе з неба, и мертвые у Христе воскреснуть першими. Но гаворка ідзе про другое пришествие Христа, калі Христос прыйдзе з нябёсаў, адзінае пришествие, не першае, другое, а потом другое. Яно адзінае другое пришествие. Христос прыйдзе з нябёсаў, будзе воскресеннем памерлых. Пасля мы, жывыя, што засталіся, разам з імі падхоплены будзем на аблоках да Христа. Мы не ведаем дакладна, калі Христос прыйдзе, і ведаць, і капацца, і пытацца, гэта ўсё грэх. Спадар ведае, Господ ведае, і ён прыйдзе, калі ён запланаваў. І вось тыя хрысціяне, якія прынялі Хрыста, якія дачакаюцца гэтага прышэсця, яны не ўбачаць смерці зусім. Яны імгненне вока зменяцца, і іхнія целы, яны стануць, уславяцца і стануць зусім іншымі, такімі, як цела Христова, і смерці яны не ўбачаць. Так што гэта першая палова гэтай хлусні, ёсць хлусня і ёсць хлусня. А вось пра другую, пра першую палову, это пра другую палову, адной не абмінуць, а першая двум не быць. І вось жестокость, жорсткасць вот гэтага казання таго, што памрэ чалавек, чаго там, не верыў у Бога. Не, справа ў тым, што смерць-то будзе дзве. Смерці будзе дзве. І зноў Слово Божие кажа нам пра гэта. 20 раздзел кнігі «Адкрыццё Яна Богослова». «Шчаслівы і святы той, хто мае частку ў першым воскресенні. Над імі смерць другая не мае улады». Бачыце, ёсць першае. Над імі смерць другая не мае улады. І што гэта за смерць другая? Што гэта за смерць другая? І Слово Божие нам гаварыць пра гэта, кажа нам пра гэта, адкрывае нам гэтыя таемніцы. З 12, калі суд ідзе там, Ян бачыць і пішаць гэтыя словы, даводзіць да нас. «І ўбачыў я мёртвых, малых і вялікіх, якія стаялі перад Богом, і былі разгорнутыя кнігі, разгарнулі іншую кнігу, якая ёсць кніга жыцця, і былі суджаныя мёртвыя паводле напісання ў кнігах, паводле справаў сваіх. І аддало мора мёртвых, што ў ім, і смерць, ды і пекла аддалі мёртвых, што ў іх, і быў суджаны кожны паводле справаў сваіх. А смерць і пекла кінутыя ў возера агню». Гэта другая смерць. Гэта другая смерць. Вы ведаеце, жах усяго, што як будзе адбывацца, пасля таго, як чалавек сутыкнуўся з гэтым явленнем, смерцю, веруючыя адразу ж сустракаюцца з Христом, а тыя, што не, вось яны і мёртвыя паўстаюць перад вачыма апостола Яна. Таму што там і гаворыцца, і мора аддало мёртвых, і іншыя мёртвыя. Гэта тыя, хто не меў удзел у першым воскрэсенні. Яны мёртвыя, пра іх ідзе гаворка. Яны на судзе, таму што Христос кажа пра вернікаў, што яны на суд не прыходзяць. У 5 раздзеле ад Яна мы чытаем пра гэта. Дык вось, і гэтыя ўсе, што памерлі і без Бога былі, яны таксама атрымаюць воскрэсенне ў той жа самы час, як і веруючыя, і ўсе паўстануць перад Христом. Вернікі пойдуць на нябёсы. Адразу ж тыя, хто воскрэслі, а тыя, хто не ў Христе, яны воскрэснуць дзеля чаго?
каб выслухаць прысуд і зноў памерці. І ў гэтым і ёсць вялікі падман і хлусня, і кат працягвае катаванне сваё гэтымі словамі, якія прыжыліся ў народзе, і іх паўтараюць: ай, да можна, чаго там ужо, зробім і ўсё як і было, і як можа быць. Тым не менш, для нас тут дзіўныя строкі і дзіўныя словы, сказаныя ў адкрыцці 20 раздзеле. Шчаслівы і свят той, хто мае частку ў першым воскресенні. Шчаслівы, добрашчасныя тыя, хто мае удзел у першым воскресенні. Што гэта за першае воскресенне? І мы можам успамінаць, нагадаць сябе з Эфесянаў: і вас, мёртвых па злачынствах, якіх вы жылі калісьці, Бог ажыватварыў. Гэта першае воскресенне. І вось тут ён піша: шчаслівы свят, хто мае частку ў першым воскресенні. Над ім смерць другая не мае ўлады. Дзіўныя словы. Дзіўныя словы, таму што смерць не мае, другая смерць не мае ўлады над намі, і ніякога суду не будзе. Мы чытаем гэта слово, абяцанне Хрыста. 5 раздзел ад Яна, 24 верш. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто слухае слова маё і верыць у таго, хто паслаў мяне, мае жыццё вечнае і на суд не ідзе. Ну, браты і сёстры, на суд не ідзе. Я не ведаю, хто там страшчаюць, пугаюць нас гэтымі судамі. Ну, тыя, хто, наверное, і тыя. Пастор Ігор нагадаў гэтыя ўсе жудасныя гісторыі з царквей, дзе святары не хочуць і забараняюць вучыцца, і самі не вучацца, і іншым забараняюць. А вот спісачкі гэтых грахоў, ну-ка прынесіце. Наступны раз усе. Калі ласка. Жах, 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 жах. Усё Христос пакрыў крывёю сваёю. І ўсё, што зрабілі і робім, і зробім, усё пакрыта. Таму ён і збаўца. Таму што збавіў нас ад грахоў нашых. Таму і збаўца. Таму і спаситель. Таму што выратаваў нас ад грахоў усякіх. І таму Ян і піша, што добрашчасны, хто мае удзел у першым воскрэсенні. І пра гэтае ж першае воскрэсенне Христос таксама. Гэтыя словы раней мяне палохалі, і вельмі я не ведаў, што яны значаць. Сапраўды, сапраўду кажу вам, прыходзіць гадзіна, і яна ўжо прыйшла, калі мёртвыя пачуюць голас Сына Божага і, пачуўшы, ажывуць. І я вот чытаў такія гэтыя словы і думаю, ну як жа? Христос кажа, што час прыйшоў ужо, а дзе ты, мёртвыя, якія воскрэслі, а іх няма. Ну што, тады што, Слова Божае, Біблія не кажа праўду, а хлусіць нам? Не, гаворка ідзе пра першае воскрэсенне, пра духоўнае воскрэсенне, калі Христос дае нам жыццё вечнае. Нараджэнне з гары, нараджэнне з вышыні, звяртанне да Хрыста. Гэта ўсё вельмі, вельмі вялікія цуды. І сёння мы успамінаем тыя падзеі, якія адбыліся ў той час, калі Христос быў прададзены фарысеям і катам, зноў гэтай каты, паўсюль каты гэтыя. І ён быў арыштаваны і быў
яго павялі на смерць, але ўсё гэта было запланавана Айцом Нябесным. А сын пагадзіўся быць ахвяраю за нас. І ён ведаў кожнага з вас па імені. І ведаў, калі вы навярнецеся да яго. Усё ведал, і дзеля кожнага быў план навярнення да яго. У якую хвіліну вы паверыце, і вашы твары былі перад вачымі яго, і ён шоў на гэтай крыж, ведаючы, што сёння вы будзеце уславляць яго святое імя і памятаць, што ён зрабіў дзеля вас. І гэта вельмі, вельмі важна, і таму мы прачытаем тое вучэнне, якое ён перадаў праз апостала Павла з 11 раздзела 1 паслання да Карынцінаў. «Бо я ад Господа прыняў і тое вам перадаў, што Господ Ісус у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзякаваўшы, паламаў і сказаў: возьміце, ешце, гэта ёсць цела маё, якое за вас ломіцца. Рабіце гэта на ўспамін пра мяне. Таксама і келіх пасля вячэры, кажучы: гэта келіх ёсць новы запавет у крыві маёй. Гэта рабіце, калі будзеце піць на ўспамін пра мяне». І зноў пастор Ігор нагадаў гэты жудасны падыход да вечары, калі «а ці вы ўсё паглядзелі ў сябе? А ці няма там штосьці ў вас, а то вы в прысуд сябе будзеце браць удзел у Эвхарыстіі? А ці можаце, а ці...» І я не ведаю. Кожны чалавек полон грахоў, і святар таксама, і я таксама. Якое я маю права пытацца: а вы чысты з власнымі грахамі? Нагадываю, мы падыходзім з праведнасцю і святасцю Хрыста. Праведнасць Хрыста залічваецца нам па веры. І з ёй мы прыходзім. Господ, мы ўдзячны Табе за тое, як Ты дзіўна ўсё пабудаваў. Ты прапанаваў нам уласную праведнасць узамен на што? На грахі нашыя. Ён бярэ грахі, аддае праведнасць. І з гэтай праведнасцю Хрыстоваю мы стаім перад Айцом, і Ён бачыць нас у Хрысце Ісусе і не бачыць аніякай непраўды. Удзячна Табе, Ойче, за міласць і ласку. Мы удзячны Табе, Господ наш, і молім аб дабраславенні. Дабраславі, Господ, дабраславі хлеб, дабраславі келіх, дабраславі віно, дабраславі царкву, якую Ты паставіў тут, на гэтым месцы, дабраславі братоў і сясцёр, і дай нам сэрцам уласным уславіць Твое великое имя. Слава Тебе, великий Бог, Отец, Сын, Святый Дух. Аминь.